Што адбывалася на франтах вялікай айчыны ў дзень рашаства. Вядома, афіцыйна яго ў Савецкім Саюзе ніхто не адзначаў. Фармальна 7 студзеня было звычайным працоўным днём. Аднак вернікі складалі значную частку салдат Чырвонай арміі, наколькі можна меркаваць па выніках даваеннага перапісу. Аб рашастве памяталі і, не маючы магчымасці адзначыць яго ўрачыстым набажэнствам ці хаця б святочным абедам, стараліся павіншаваць народжанага Хрыста хаця б гучнымі баявымі справамі. Такім чынам, вось яно першае ваеннае рашаство 7 студзеня 1942. Менавіта ў гэты дзень завяршыўся першы этап савецкага контрнаступлення пад Масквой. 7 студзеня савецкія войскі, якія вызвалілі Калінін, выйшлі да левага берага Волгі на подступах да Ржева, дзе іх і спынілі. Тым не менш, ужо 8 числа пачалося новае наступленне Чырвонай арміі. Больш паспяховым для савецкіх байцоў аказалася рашаство 1943. Пачнем з таго, што зіма 42-43 гадоў гэта час савецкага контрнаступлення пад Сталінградам. Час самай галоўнай перамогі вялікай айчыннай, што прадвызначыла ўвесь яе далейшы ход і вынік. Дык вось, 7 студзеня 43-го гэта менавіта той самы дзень, калі вырашылі адправіць акружанаму Сталінградзе войскам Фрыдрыха Паўлюса ультыматум з прапановай здацца. Аднак гітлераўцы сустрэлі савецкіх парламенцёраў агнём, на рыцарскую прапанову па-рыцарску адказалі. Горка пажартаваў з гэтай нагоды генерал пасля маршал Канстантин Ракасоўскі. Да 7 студзеня 43-го абстаноўка на знешнім фронце акружэння сталінградскай групоўкі праціўніка заставалася стабільнай. Рашаство 1944 заспела Чырвоную армію ва ўкраіне. Савецкія войскі праводзілі жытомірска-бярдзічаўскую і кіраваградскую наступальныя аперацыі. Жытомір вызвалілі да 31 снежня 43-го, 5 студзеня ўзялі Бярдзічаў, да 11 числа савецкія войскі выйшлі на подступы да Вінніцы. Гэта значыць, рашаство заспелі войскі першага ўкраінскага фронту ў перыяд наступлення ад Бярдзічава да Вінніцы. Другі ўкраінскі фронт у гэты ж час вёў баі за Кіраваград. Увесь дзень 7 студзеня савецкія войскі адбівалі бесперапынныя атакі фашыстаў, якія спрабавалі вырвацца з Кіраваграда. Горад вызвалілі на наступны дзень, 8 студзеня. Ад рашаства 1945-го ўсю тэрыторыю Савецкага Саюза ўжо ачысцілі ад варожых войскаў. Чырвоная армія вяла баі за вызваленне заходняй Еўропы. 7 студзеня 45-го савецкія войскі праводзілі будапешскую наступальную аперацыю. Да вялікай перамогі заставалася зусім мала.